Дазволіць транзіт беларускага калію. ЗША звярнуліся да 3 краінаў. Абарона ад махляроў ці парушэнне прыватнасці. Банкі будуць запытваць геалакацыю кліентаў. Пагоня, наезд на паліцыянта і стрэлы. Польская пракуратура разбіраецца ў справе ранення беларусаў Польшчы. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Злучаныя Штаты Амерыкі папрасілі краіны Еўропы зняць санкцыі з беларускага калію. Адмысловы ліст Дзярждэпартамент скіраваў на адрас Украіны, Літвы і Польшчы. Са зместам гэтага дакументу азнаёмілася Радыё Свабода. У нефармальным звароце заяўляецца, што амерыканскія кампаніі зацікаўленыя ў набыцці беларускага калію, таму ім патрэбны транзіт праз краіны еўразвязу, што мяжуюць з Беларуссю, або праз Украіну, каб унікнуць транспартавання праз Расію. Транзітныя зборы амерыканцы прапануюць скіроўваць на абарону Украіны. У Кіеве пацвердзілі, што атрымалі амерыканскі ліст. Напярэдадні ў Міністэрстве замежных справаў Літвы заявлялі, што Вашынгтон цісне, каб дазволіць транзіт беларускай прадукцыі. Калі гэты калій будзе лічыцца, напрыклад, амерыканскім, перасякаючы літоўскую мяжу, а на амерыканскі калій у Літвы няма ніякіх санкцыяў. Будуць шукацца механізмы, магчыма, яны будуць не наўпрост звязаны з зняццём еўрапейскіх і краінавых санкцый, которые вельмі такі цяжкі і доўгі працэс. Амерыканцы тут не зацікаўлены доўга чакаць. А вось нейкія механізмы, як дамагчыся вывазу гэтага калію, хутчэй за ўсё будуць шукацца і вельмі хутка. Украінскія ўлады заяўляюць пра пералом у вайне. Прынамсі, такую тэзу агучыў падчас саміту НАТО ў Швецыі кіраўнік украінскага МЗС Андрэй Сыбіга. Пры гэтым цягам апошніх тыдняў усё часцей у Кіеве гавораць пра пагрозу з боку Беларусі. Прычым называюць яе цалкам рэальнай. Рэагаваць вымушаны нават Лукашенка. Падрабязней Антон Бяздольны. Украінскія ўлады працягваюць агучваць перасцярогі наконт уступлення Беларусі ў вайну. Надоечы пра гэта саюзнікаў у НАТО папярэдзіў міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сібіга. Я праінфармаваў генеральнага сакратара пра ўзмацненне пагрозаў з боку Расіі для Украіны і шырэй для Еўропы з тэрыторыі Беларусі. Нам патрэбнае моцнае калектыўнае стрымліванне, каб не дапусціць памылак з боку рэжымаў у Маскве і Менску. Гэта сталася працягам цэлага шэрагу падобнай інфармацыі за апошнія дні. Учора, падчас наведвання гораду Славуціч на поўначы Кіеўскай вобласці, яшчэ раз да кіраўніцтва Беларусі звярнуўся ўкраінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі. Акрамя перасцярогі наконт уступлення ў вайну, Зеленскі агучыў непрыхаваныя пагрозы. Мы маем магчымасць умацаваць нашу абарону. Мы таксама маем магчымасць дзеяць на апярэджанне ў дачыненні расійскай тэрыторыі, адкуль могуць узнікнуць пагрозы, а таксама ў дачыненні фактычнага кіраўніцтва Беларусі, якое павінна быць напагатове. Гэта значыць выразна разумець, што агрэсіўныя дзеянні супраць Украіны і нашага народу будуць мець наступствы. Толькі з пачатку траўня Зеленскі згадвае Беларусь у падобным ключы ўжо 4-й раз. Паводле ягонай інфармацыі, Пуцін пачаў больш актыўна ціснуць на Лукашэнку, каб прымусіць таго ўступіць у вайну. Прытым называецца некалькі сцэнароў развіцця падзей. Ад паўночнага фронту на беларуска-украінскай мяжы да нападу на адну з краінаў НАТО з беларускай тэрыторыі. Це з одного боку і тиск на Лукашенка. З аднаго боку, гэта і ціск на Лукашэнку прамы, а з іншага боку аргумент для перамоваў з Масквой. Маўляў, глядзі, мне пагражаюць. Ты сам спужаўся за парад і праз Трампа вырашаў пытанне, каб цябе не абстрэльвалі. А колькі да Масквы і колькі да Менска? Акрамя таго, усе бачаць, што адбываецца з расійскімі НПЗ, а для Лукашэнкі яго 2 НПЗ вельмі важныя. У Менску на заявы прэзідэнта Украіны афіцыйнай рэакцыі не агучвалі. Аднак, наведваючы ракетную частку падчас трэнаванняў ужывання ядравай зброі, Лукашенка выказаўся наконт пагрозаў з боку Украіны. У размове з прапагандыстамі ён запэўніў, што не збіраецца ўступаць у вайну супраць суседзяў. Володе Зеленскому надо успокоиться, одуматься, анализировать ситуацию в самой Украине и на фронте и делать соответствующие выводы, правильные. Если он хочет о чем-то поговорить, посоветоваться или еще, может, что-то,
пожалуйста, мы открыты для этого. В любой точке Украины и Беларуси я готов с ним встретиться. Тым часам, паводле галоўнакамандуючага ЗСУ Александра Сырскага, расійскі генштаб рыхтуе 5 сцэнароў для ўцягвання нашай краіны ў канфлікт. Украіна ўжо ўзмацніла ахову мяжы і абяцае нарасціць вайсковую прысутнасць на гэтым кірунку. Антон Бяздольны, Белсат. І ў працяг тэмы міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга анансаваў візіт Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Украіна кантактуе з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў Беларусі, і адной з лідарак гэтых прадстаўнікоў ёсць спадарня Ціханаўская. І мы будзем яе вітаць у Кіеве, бо для нас важна падтрымліваць сувязі з беларускім народам, цытуе міністра агенцтва «Інтэрфакс Украіна». У мінулым удзельнік праўладных канцэртаў цяпер забаронены артыст, чые песні не дазволена выконваць на імпрэзах. Такую трансфармацыю за апошнія гады прайшоў музыка Аляксей Хлястоў. Апошнія гады спявак таксаваў праз немагчымасць нікуды больш уладкавацца. А цяпер сталася вядома, што яго затрымалі. Чым Хлястоў не дагадзіў рэжыму? Настя Печенькова. Если я записываю это видео, значит, я нахожусь не дома и не на работе. Скорее всего, я нахожусь на профилактической так называемой беседе. На відэа беларускі спявак Аляксей Хлястоў. У роліку музыка распавядае пра выклікі на допыты ў розныя сілавыя структуры, у тым ліку ДАІ, ГУБАЗік і ГУС. А таксама адзначае, што атрымаў чарговае запрашэнне, гэтым разам ад транспартавай інспекцыі. Я предполагаю, что будет такая же история. То есть я туда приеду, и дальше я буду либо задержан, либо приглашен для очередной беседы. В свою очередь хочу сказать, что никакие правомерные действия я никогда не делал, ничего противозаконного не совершал. І спявак меў рацыю. Пасля размовы ў транспартавай інспекцыі ён апынуўся ў ІЧУ на Крэсціна. Пра гэта паведаміла ягоная жонка Алена ў акаунце артыста ў Трэц. Мне очень грустно. Эту ночь я проведу точно одна, так как недавно узнала, что мой муж находится в Окрестино, непонятно за что. У чым абвінавачваюць Хлястова, а пазней удакладніў тэлеграм-канал, звязаны з сілавікамі. Маўляў, Аляксей, цытата, ігнараваў неаднаразовыя выклікі ў ДАІ для складання пратаколу за тое, што кінуў сваё аўта пад знакам. Падманваў міліцыю, што перабывае ў іншых гарадах, і доўга карміў абяцанкамі з'явіцца. Не дачакаліся, і давялося шукаць самім. Усё, кропка. А ў ГУБАЗіку ён быў год таму. Карацей, не падпарадковаўся законным патрабаванням. Зазнайка таксіст будзе ўдома пасля адбыцця пакарання. Яшчэ адной прычынай затрымання магло стацца інтэрв'ю, якое Аляксей Хлястоў даў летась ютуб-каналу «Апушка». У ім артыст распавядаў, як у 2021 трапіў у чорныя спісы. Не мог знайсці працу і пайшоў таксаваць. Пра што нечакана для сябе атрымаў вялікую колькасць падтрымання ад падпісантаў, перажыў чарговую хвалю папулярнасці, ды пачаў выпускаць новыя трэкі на платформе ў YouTube і Трэц. Настя Печенькова, Белсат. Палізняволены журналіст Кірыл Пазняк трапіў у шпіталь пры СІЗА ў Калядзічах. Пра гэта паведаміла ў Фэйсбуку яго былая жонка і звярнулася да ўсіх датычных з просьбай ратаваць ягонае жыццё. З ейных словаў, Кірыл Пазняк у цяжкім стане з запушчанымі наступствамі пнеўманіі і ковіду, якія падхапіў у ізалятары на Акрэсціна яшчэ 8 месяцаў таму. Журналісты ягоную дачку Яніну затрымалі летась 4 верасня, у дзень прызнання экстрэмістскім фармаваннем ютуб-каналу «Платформа 375». Між іншага, у 21 і 22 годах Кірыл правёў на канале некалькі дэбатаў паміж праўладнымі прапагандыстамі і апазіцыянерамі, якія на той момант пакінулі краіну. У Вільні скончыўся 3-й кангрэс па палітычных зняволеных, дзе мікрафон атрымалі былыя палітвязні, палітыкі і дыпламаты. Як падсумаванне, ініцыятыва «Белпол» прэзентавала справаздачу аб рэальным маштабе палітычных рэпрэсіяў у Беларусі. Останавливаемся, например, на тех, кто получил домашнюю химию, либо просто химию, которых, в общем, считают, это не считаются репрессиями, это и не считаются политзаключенные. То есть на этом очень мало концентрируют внимание. Мы показываем, что более 500 000 белорусов подверглось репрессиями, начиная с 2020 года. Ситуация в Беларуси не улучшается.
Палітвязні ды іхныя сем'і хацелі б рэабілітацыі для ўсіх рэпрэсаваных, вызвалення з-пад кратаў, з-пад хатняга арышту ці аднаўлення на працы усіх, хто зазнаў палітычны пераслед. Выступоўцы таксама падкрэслівалі, што сярод задачаў дамагчыся палітычных зменаў у Беларусі і адказнасці для вінаватых у рэпрэсіях. Прапановы мы збіраем у асобны дакумент, і ў залежнасці як скіраваныя гэтыя прапановы, іх можна будзе перадаць профільным арганізацыям ці нават профільным палітычным структурам. Гэты кангрэс, як не многія мерапрыемствы, насамрэч, у даволі вялікай ступені дазваляе выйсці з гэтай сваёй прафесійнай бурбалкі і дакрануцца наўпрост вось да гэтай мэтавай групы, пра якую мы гаворым. Лавіну абурэння і пытанняў выклікала пастанова Альфа-банку ідэнтыфікаваць геалакацыю кліента ў сваіх сервісах. Банк цвердзіць, што мера прынятая дзеля барацьбы з махлярамі. Кліенты не вераць, што новаўвядзенне толькі пра антыфрод і баяцца згубіць кантроль над сваімі грашыма ды прыватнасцю. У праблеме разбіралася Юлія Цяльпук. До 1 ліпеня Альфа-банк можа згубіць частку кліентаў. Людзі востра адрэагавалі на змены, якія банк уводзіць пад соусам змагання з фінансавымі злачынствамі, чытай, махлярствам. Каб узмацніць абарону, паводле закону банкі ўводзяць дадатковыя захады. У тым ліку аналіз геапазіцыі вашай прылады. Менавіта таму з 26 траўня пры ўваходзе ў INSNC з тэлефона або камп'ютара будзе з'яўляцца запыт на доступ да вашай геалакацыі. Цягам 2 дзён пад навіною назбіралася каля 650 эмацыйных каментараў. Для вашай бяспекі пад такой фармулёўкаю побач у Расіі інтэрнэт выключаюць і чабурнет уводзяць. У нас таксама так плануюць. Ну, значыць, без геалакацыі, без аплікацыі і, адпаведна, без вас. На гэты момант ні прыёр, ні МТ-банк, ні БНБ, ні БСБ пра такую дурасць не заяўлялі. Вядома, і іншыя могуць нешта аналагічнае выдумаць, асабліва калі зверху націснуць. Яшчэ студзеньскім рашэннем Нацбанку ад 1 ліпеня усе банкі мусяць прытрымлівацца адзінага ўзору антыфрод-сістэмаў і фармаваць так званы лічбавы адбітак кліента. Гэта сукупнасць звестак пра прыладу, IP-адрас і сетку, VPN, браузер і яго параметры, версію аперацыйнай сістэмы, мову, пояс і рэгіён, логіку паводзінаў карыстальніка, а цяпер і месца ўваходу. Банки будут отслеживать, с какого места вы заходите в мобильный банкинг. Например, вы входили в городе Минске с своего мобильного устройства всегда в систему, и вдруг здесь откуда-то за рубежа начали входить параллельно там, через 5 минут, например. Это подозрительная операция. Такія захады паводле чыноўнікаў адказ на рост кіберзлачыннасці. Летась махляры нанеслі шкоду грамадзянам і арганізацыям больш чым на 54 мільёны рублёў. Міліцыя і следчы камітэт штодзень паведамляюць пра 300-400 новых скаргаў на дзеянні ашуканцаў. Геалакацыя моцны памочнік сістэме бяспекі банку, але не панацэя, кажа адмысловец. Гэта не срэбная куля. Калі махляр прымушае чалавека самастойна пацвярджаць плацяжы са сваёй звыклай прылады праз псіхалагічныя атакі або соцыінжынірынг, геалакацыя амаль не дапаможа. Тут патрэбны іншыя меры. Адукацыя карыстальнікаў, абмежаванні на рызыкоўныя аперацыі. Многія кліенты не ўспрынялі GPS-захаду Нацбанку як абарону, а як небяспеку сваёй прыватнасці. Геапрофіль чалавека пакажа, дзе вы жывяце, працуеце, дзе бываеце ў Беларусі за мяжой. Доступ дзяржорганаў да гэтых геаданых можа стаць руцінай. І калі ёсць прававы механізм запыту, банкі, як правіла, вымушаны перадаваць інфармацыю. Сёння геалакацыя для антыфроду, заўтра для таргетаваных сервісаў, а паслязаўтра для зусім іншай аналітыкі. У карыстальніка фактычна няма выбару. Не даў доступ, страціў банкі. Пераход з Альфа-банку да іншага не дапаможа. Ад ліпеня усе банкі маюць запытваць доступ да геалакацыі. У апошнія гады беларуская дзяржава агулам імкнецца дэананімізаваць онлайн-сервісы, пашырае сістэму відэаназірання і распазнавання твараў, атрымлівае больш доступу да звестак аб актыўнасці беларусаў у сеціве. Юлія Цяльпук, Белсат.
ЗША абвясцілі аб перакідванні дадатковага вайсковага кантынгенту ў Польшчу. Дональд Трамп заявіў, што Вашынгтон накіруе туды яшчэ 5000 амерыканскіх вайскоўцаў. Заява прагучала на фоне размоваў пра магчымае скарачэнне амерыканскага кантынгенту ў Еўропе і ўзмацненне напружанасці на ўсходнім флангу НАТО. Тыдзень таму амерыканскія медыі паведамлялі аб прыпыненні адпраўкі ў Польшчу больш як 4000 вайскоўцаў у межах ратацыі. Пазней Пентагон распавёў, што ЗША скарачаюць колькасць брыгадных баявых групаў у Еўропе з 4 да 3. Цяпер у Польшчы размешчаныя каля 7,5 вайскоўцаў ЗША. Варшава дамагаецца павелічэння кантынгенту на фоне вайны Расіі супраць Украіны і пагрозаў бяспецы ў рэгіёне. Польская пракуратура працягвае разбірацца ў справе. Лукашэнкаўскія меды выкарысталі для прапаганды, а Міністэрства замежных справаў заклікала не ездзіць у Польшчу. Такі працяг гісторыі з параненым там жыхаром Гарадзеншчыны. Як развіваліся падзеі, распавядзе Ірына Дарфійчук. Пракуратура польскага гораду Алясніца вядзе 2 асобныя падрыхтоўчыя працэдуры ў справе датычнай параненага 12 траўня беларуса. Такі адказ атрымалі мы на наш запыт. Першая працэдура супраць 2 мужчынаў, якія паводле следства ўцякалі ад паліцыі. Яны працягвалі рух, нягледзячы на патрабаванне аб спыненні транспартавых сродкаў, пададзеныя з выкарыстаннем візуальных і гукавых сігналаў упаўнаважанымі рэгуляваць дарожны рух работнікамі муніцыпальнага ўправлення паліцыі Валбжыху, якія ехалі на неазначаным паліцэйскім аўтамабілі. Паліцыя пастанавіла спраўдзіць асобы кіроўцаў, бо адно з аўтаў паводле апісання было падобнае да скрадзенага. Але на пляцоўцы адпачынку, куды заехалі аўты, кіроўцы стварылі пагрозу для паліцыянтаў. Рухаючыся на машынах у бок работнікаў, яны прымусілі іх раптоўна адскочыць, каб пазбегнуць удару, што ёсць правапарушэннем паводле артыкулу нумар 223 параграф 1 крымінальнага кодексу. Адзін з вышэй згаданых падазраваных – мужчына, які быў паранены падчас інцыдэнту. Другі мужчына, акрамя апісаных вышэй дзеянняў, наехаў колам свайго аўтамабіля на правую нагу работніка паліцыі. Таму паліцыянты і ўжылі зброю. Законнасць гэтага ўжывання спраўджвае цяпер другая працэдура, распачатая польскай пракуратурай. Паводле прэс-сакратара, пагрозы жыццю параненага не было, яго шпіталізавалі. У следчага камітэту Беларусі іншая версія падзеяў 12 траўня. Во время движения по автодороге С8 вблизи города Сыцов на него было совершено безосновательное нападение со стороны польских силовиков с применением огнестрельного оружия. Водитель получил тяжелое огнестрельное ранение головы и конечностей. Также повреждение получил автомобиль в виде 29 пулевых отверстий. У праграме «Панарама» інцыдэнту прысвяцілі амаль 10-хвілінны сюжэт. З яго вынікае, што польскія паліцыянты былі не ў форме, а польскія медыкі лекавалі параненага няправільна. І праз гэта мужчына, які 18 траўня трапіў у Беларусь, можа застацца інвалідам. Показалі і нібыта расстралянае аўта. Эксклюзивные и ужасающие материалы, которые были добыты из-за границы. У сюжэце, што выйшаў больш як праз тыдзень пасля здарэння, няма ні тлумачэння ў дзеянняў польскіх паліцэйскіх, ні меркавання польскіх медыкаў, звяртае ўвагу медыйны аналітык Паўлюк Быкоўскі. Гэта відавочна інфармацыйны інцыдэнт, які выкарыстоўваецца ў прапагандысцкіх мэтах. Паколькі гэта сабраны толькі тыя факты, якія былі карысныя для будавання карцінкі, то гэта відавочна зрэжысіравана, гэта фабрыкацыя, ну і ў яе ёсць мэта паказаць, што зараз Польша ёсць небяспечнай для беларускіх грамадзян. На шэраг пытанняў адказу польская пракуратура не дае, спасылаючыся на тое, што правяранне яшчэ не скончанае. Невядома, як паранены беларус выехаў з Польшчы і ці звяртаўся беларускі бок да польскіх калегаў у гэтай справе. Наш канал працягне сачыць за сітуацыяй. Ірына Дарфійчук, Белсат. Ужо ад чэрвеня ў Беларусі пачнуць хадзіць новыя 200-рублёвыя купюры. Старыя былі ў абароце амаль 10 гадоў. Абноўленую банкноту сёння прэзентаваў Нацбанк. Выява Магілёўскага абласнога мастацкага музею застанецца, але подпіс будзе цяперашняга кіраўніка Нацбанку Рамана Галоўчанкі. Банкноту дадаткова залакавалі, каб была больш зносаўстойлівая. Паведамляецца, што палепшылі і ахоўны комплекс, дадалі шмат новых элементаў, каб купюры было складаней падрабіць. Заўтра ва ўсёй Беларусі прагучаць апошнія званкі. Старшакласнікі рыхтуюць гарнітуры, сукенкі і адшліфоўваюць вальсы. А міліцыя і школы ўзмацняюць меры бяспекі. Падрабязней у наступным матэрыяле.
Апошнія рэпетыцыі, стужкі выпускнікоў і сотні фотаздымкаў на памяць. 23 траўня ў беларускіх школах прагучыць апошні званок. Сёлета Міністэрства адукацыі рэкамендавала праводзіць свята ў традыцыйным школьным фармаце, без занадта доўгіх урачыстасцяў. Лінейкі павінны доўжыцца не больш за 45 хвілін. Более 29 тысяч девятиклассников и 13 тысяч одиннадцатиклассников примут участие 23 мая в торжественных мероприятиях, посвященных окончанию учебного года. В 12:30 выпускники столицы возложат цветы к стеле «Минск. Город-герой». Торжественное мероприятие, посвященное последнему звонку, пройдет на нашем комплексе «Минск-арена». Па ўсёй Беларусі ў дзень святкавання ўзмоцняць меры бяспекі. На вуліцах, у парках і каля школаў будуць дзяжурыць дадатковыя нарады міліцыі. Столичная милиция готова обеспечить правопорядок во время проведения торжественных мероприятий, чтобы уберечь несовершеннолетних от противоправных посягательств. У большасці рэгіёнаў Беларусі 23 траўня ўжо традыцыйна абмяжуюць продаж алкаголю. А пакуль у інтэрнэце набіраюць папулярнасць відэа з падрыхтоўкай да апошняга званка. У тык-току ўжо стаў вірусным ролік, дзе на Віцебшчыне пара выпускнікоў проста на вуліцы рэпетуе школьны вальс. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Вітаўтам Сіўчыкам. Вызваленне палітвязняў і іхныя патрэбы ў вымушанай эміграцыі на свабодзе. Амерыканцы тым часам просяць суседзяў Беларусі зняць санкцыі з беларускага калію. Наступствы візіту пастара Фрэнкліна Грэема ў Мянск і палітычная актыўнасць беларусаў. Гэтыя тэмы не толькі абмяркуем ужо неўзабаве з адмысловым госцем студыі Белсат, палітыкам, пісьменнікам і былым палітвязням Паўлам Северынцам заклікаю застацца. Студыя Белсат праз імгненне і таксама пытанне традыцыйна будзе для вас спадарства. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Вітаўт Сіўчык. І пачынаем, як і абяцалі, з пытання да вас, спадарства. Сёння мы пытаемся, ці, на вашу думку, дамогуцца Злучаныя Штаты Амерыкі транзіту беларускага калію. Як вядома, з такім неафіцыйным зваротам Злучаныя Штаты Амерыкі звярнуліся да Літвы, Польшчы і Украіны. І даем вам некалькі варыянтаў адказу. Так, і даволі хутка, так, але пасля доўгіх перамоваў не, санкцыі застануцца, альбо не ведаю. Галасуйце, спадарства. Цікава, што вы думаеце на гэты конт. Зрэшты, гэта таксама будзе адной з тэмаў сённяшняй размовы з нашым госцем. А пачынаем мы ад таго, што ў Вільні завяршыўся 3-й кангрэс палітзняволеных у Беларусі. На пляцоўцы сустрэліся былыя палітвязні, іхныя родныя, праваабаронцы, палітыкі, прадстаўнікі розных ініцыятываў і медыяў, каб абмеркаваць сітуацыю з рэпрэсіямі ў нашай краіне і канкрэтныя шляхі дапамогі тым, хто застаецца за кратамі. Асобна быў прэзентаваны даклад Белполу пра рэальныя маштабы рэпрэсій у Беларусі. Падрабязнасці ў нашай карэспандэнткі з Вільні Глафіры Жук. Другі дзень кангрэсу пачаўся з дакладу Белполу пра рэальны маштаб рэпрэсій у Беларусі. У ім адзначана, што вызваленне часткі вязняў у 25 і 26 годах не азначае лібералізацыі. Рэпрэсіі працягваюцца, а шмат каго пасля вызвалення фактычна пакідаюць пад кантролем або выціскаюць з краіны. Мы показываем, что более полумиллиона белорусов подверглось репрессиями, начиная с 2020 года. Ситуация в Беларуси не улучшается. И, безусловно, мы в самом конце нашего доклада описываем определенные меры, определенные шаги по улучшению этой ситуации в Беларуси.
У першы ж дзень кангрэсу панель была прысвечаная салідарнасці як спосабу выжывання ў турмах, калоніях, сем'ях і медыйнай супольнасці. Удзельнічалі былыя палізняволеныя, сярод іх Павел Севярынец, Наталья Дуліна і Уладзь Слабковіч. Гаварылі пра тое, як бяспечна падтрымліваць палітвязняў і іхныя сем'і ў Беларуси, што кожны беларус можа зрабіць ужо сёння. А таксама, якой падтрымкі найбольш бракуе тым, хто выйшаў на волю. Асобна абмеркавалі пераслед журналістаў і тое, як не нашкодзіць людзям за кратамі пры публікацыі інфармацыі пра іх. Гаварылі пра беларускую тэрэнную літаратуру, а таксама пра ролю мастацтва і культуры ў барацьбе за вызваленне палізняволеных. Таких шмат інпутаў назбіралася ўжо, з чым можна далей працаваць. Ад агучаных нейкіх канкрэтных праблем, которые патрабуюць нейкага даволі канкрэтнага вырашэння, да больш акрэслівання нейкіх шырэйшых пытанняў, тыпу, напрыклад, координации паміж асацыяцыямі палізняволеных. Важнай тэмай стаў міжнародны ціск на Менск, санкцыя, адказнасць вінаватых і роля замежных партнёраў. Удзельнікі абмяркоўвалі, як пашырыць ціск на рэжым Лукашэнкі і што яшчэ для гэтага варта рабіць. Асобны блок напрыканцы другога дня прысвяцілі ролі беларускай супольнасці за мяжой. У дыскусіі шукалі адказу на пытанне, як цяпер дыяспара можа прыцягваць увагу міжнароднай супольнасці да сітуацыі ў Беларусі. Глафіра Жук, Белсат. А ў нашай студыі ўжо з'явіўся госць, палітык і былы палітвязень Павел Севярынец. Спадар Павел, добры вечар. Добрый вечар. Вельмі рады вас асабіста вітаць на свабодзе і ў нашай студыі Белсату. Кангрэс палітвязняў, мы бачылі гэтыя кадры з Вільні, вы таксама там бралі ўдзел. Я памятаю, што яшчэ летась такая падзея праходзіла ў Варшаве, і там яшчэ не было аж так шмат былых палізняволеных удзельнікаў. Гэтым разам, гледзячы на кадры, больш гэтых людзей, і пытанне ўзнікае пра патрэбы палітычных вязняў. Спадар Павел, больш за 5 месяцаў вы на свабодзе. Якія найбольш надзённыя патрэбы тут у вымушанай эміграцыі? Найбольш надзённыя патрэбы – гэта медыцына, здароўе, гэта першасная аплата жытла, стаць на ногі і дапамога з працай. І практычна ва ўсіх гэтых галоўных патрэбах ёсць зараз вялікая хваля салідарнасці, ёсць 3 дзесяткі арганізацыяў, якія нават выходзіш, губляешся проста, якія прапановы прымаць. Всё літаральна сыпецца, людзі носяць на руках. Раней такого ўзроўню салідарнасці не было, і гэта вельмі круто. Гэтая салідарнасць, яна паходзіць ад самых беларусаў, ад нейкіх інстытуцый, ад нейкіх фондаў? І тое, і другое, і трэцяе. Тут літаральна ўсе яднаюцца, каб падтрымаць палітвязняў. Тут і шматлікія культурніцкія прапановы і праекты, тут і валанцёры, тут і ментары, тут просто ўсё. Просто разбегаліся вочы першыя дні літаральна. Просто як? Класна. Просто мы думалі, што выйдзем і трэба будзе станавіцца на ногі самім, а тут літаральна хваля. Ці такое ж адчуванне у іншых палітвязняў, бо гучаць іншыя галасы, калі альбо дапамогу ацэньваюць недастаткова, альбо кажуць пра тое, што менавіта цяжка знайсці яе. Знайсці тут, конечно, трэба разабрацца. Для мяне пасля колькіх гадоў турмы было псіхалагічна цяжка наогул. Гаджеты, соцсеткі, вялікая колькасць людзей камунікаваць, адказваць у турме, гэта ўсё вельмі абмежавана. Псіхалагічна, конечно, так. Ну, але дапамог досвед не першы раз, і мне ёсць чым параўноўваць. Раней, калі выходзіш з турмы, ты прадастаўлены сам сабе. Ну, ёсць там 2-3 арганізацыі, якія могуць дапамагчы. Ёсць дзесяткі людзей, якія падставяць плечо, але выходзіш, тут сотні людзей ахвяруюць на палітвязняў. Тут дзесяткі людзей звяртаюцца з дапамогай, кудысьці паехаў, жытло, прадукты, просто ўсё, што трэба. Таму, першыя месяцы, я ж кажу, просто адчуў са смакам, адчуў беларускую салідарнасць, якая яна мае быць. Тут ёсць таксама новая сітуацыя, правда, не з тым, як было раней, калі вас вызвалялі. Раней вам давалі магчымасць застацца ўнутры краіны. Цяпер многіх людзей, які вас вымушана выганяюць з бацькаўшчыны, у вымушанай эміграцыі часта апынаюцца таксама людзі сталага веку, у якіх няма ані пенсіі, ані нейкіх зберажэнняў, ані жытла свайго, нічога гэтага няма. І таксама ёсць моцная такая прэтэнзія, у тым ліку і да прадстаўнікоў беларускай апазіцыі, што маўляў, ужо 6 гадоў дзейнічаюць эміграцыйныя цэнтры беларускія, а няма нейкай такой канкрэтнай сацыяльнай праграмы на ўзроўні, не ведаю, еўрапейскага звязу. Магчыма, тут ёсць над чым працаваць і ёсць што дадаваць да той хвалі, якая існуе. Я ведаю шмат людзей, якіх проста
вырвали с коранями и выкинули, яны не былі ніводнага разу за мяжой Беларусі, і конечно яны просто хочуць да хаты, яны не разумеюць, дзе яны апынуліся, ім цяжка ўявіць, што трэба будзе зарабляць тут неяк самім без соцыума, просто ў краіне з іншай мовай. Але дзякуй тым, хто прыняў нас, многія ўрады маюць там і праграмы дапамогу і стараюцца дапамагчы з афармленнем дакументаў. Я думаю, што тут, канешне, больш таго, што зроблена, і больш таго, што ўжо ёсць, чым таго, што трэба яшчэ дасягнуць. Канешне, вот хацелася б больш дапамогі з працаю, бо многія беларусы гатовыя працаваць, але яны рассейваюцца. Калі былі якія-небудзь хабы ці майстэрні, дзе беларусы збіраюцца разам, працуюць разам, можа быць, гэта быў бы беларускі бізнес, такіх крутых рэчаў не хапае, напэўна, ў Вільні і, думаю, у Варшаве. Вось ад умоў для палітвязняў, якія ўжо на свабодзе, хоць і ў вымушанай эміграцыі, хацелася б таксама звярнуцца да палітвязняў, якія застаюцца ў турмах у Беларусі, таму што гэта ўсё звязана таксама з гэтым перамоўным працэсам, які вядуць амерыканцы, адміністрацыі прэзідэнта США. Сёння стала вядома, што Вашынгтон звярнуўся да суседзяў Беларусі, у прыватнасці да Літоўскай рэспублікі, да Польшчы і Украіны з просьбай адкрыць свае межы для прадукцыі беларускай аліё. Пра гэта вядзецца ў нефармальным звароце з дзяржаўнага дэпартаменту, які трапіў у распараджэнне журналістаў Радыё Свабода. Давайце паслухаем вытрымку з гэтага звароту і вернемся да нашай размовы. Цяпер, калі Злучаныя Штаты знялі амерыканскія санкцыі з Беларусь калію, амерыканскія кампаніі зацікаўленыя ў набыцці і транспартаванні беларускага калію. Для гэтага спатрэбіцца транзіт праз краіны ЕЗ, што мяжуюць з Беларусю або праз Украіну, каб пазбегнуць транспартавання праз Расею. Акурат да гэтай навіны, якая сёння стала вядома, мы і прымеркавалі сваё пытанне. У нашых гледачоў мы запыталіся, ці дамогуцца Злучаныя Штаты Амерыкі транзіту беларускага калію, і больш за ўсё 33% адказалі не, санкцыі застануцца. 30% тых, хто прагаласаваў, кажуць так, але пасля доўгіх перамоваў, і па 19% маем на адказы так і даволі хутка, альбо не ведаю вашае меркаванне. Маё меркаванне пакуль што не. Справа ў тым, што Еўропа трымае прынцыповую пазіцыю, падтрыманую большасцю беларускіх дэмакратычных сіл, спачатку вызвалення ўсіх палітвязняў, а спыненне рэпрэсіяў, б, і рэальныя крокі да дэмакратызацыі, в. Толькі пасля гэтага зняццё санкцыяў. Думаю, гэта разумная пазіцыя. Іншае пытанне, ці варта было ўводзіць эканамічныя санкцыі, штурхаць Беларусь у абдымкі Крамля, это асобнае пытанне, але раз ужо санкцыі ўведзеныя, проста здымаць іх, таму што амерыканскай адміністрацыі ўдалося вызваліць некалькі партый палітвязняў, мне здаецца, это палітычна нерацыянальна. Таму зараз еўразвяз трымаецца цвёрдай пазіцыі. Думаю, пакуль не будзе рэальных зменаў спынення рэпрэсіяў, а рэпрэсіі працягваюцца, не будзе і прарыву з Беларусь калію. Рэпрэсіі працягваюцца. Практычна кожны дзень мы ў сваіх навінах паведамляем, што альбо кагосьці затрымалі, альбо кагосьці арыштавалі, асудзілі і гэтак далей. І разам з тым працягваюцца перамовы паміж Вашынгтонам і Менскам. На вашу думку, калі вось гэтыя перамовы ідуць, то можа там, не ведаю, нейкія пытанні не ўздымаюцца да канца? Чаму Лукашенко так себе паводзіць? Яму працягваюць руку, а ён нібыта б'е па гэтай руцэ. Ён спрабуе ўбіць клін паміж Еўропай і Амерыкай. У гэтым пытанні ён разумее, што ёсць рознагалоссі, это заўсёды была ягоная тактыка. Но тут трэба захаду разумець, што добры паліцэйскі Злучаныя Штаты умеюць дамаўляцца, могуць дамаўляцца, ёсць прагрэс, кепскі паліцэйскі Еўропа, але яны, гэтыя паліцэйскія, мусяць працаваць разам. І тады, калі гульня будзе скаардынаваная і зладжаная, мы тады будзем мець поспех, думаю. Вось вы кажаце пра тое, што, на вашу думку, Захад не павінен здымаць ніякіх санкцыяў, пакуль будзе хоць адзін палітвязень у турмах у Беларусі. Але пытанне таксама такое, што Лукашенко можа набраць зноў новых закладнікаў, напрыклад, санкцыі будуць знятыя, а рэпрэсіі, калі працягнуцца так, то будуць зноў палізняволеныя ў нашай краіне. Што мы, як беларусы, беларуская грамадзянская супольнасць, можам выйграць ад гэтых перамоваў паміж Менскам і Вашынгтонам? Ці мы, калі амерыканцы ўжо вырашыліся, што яны сапраўды маюць нейкія інтарэсы ў Беларусі, то пытанне, што мы можам, як беларускі народ, з гэтага мець? З гэтага мы можам мець подых свабоды, таму што калі выходзяць дзесяткі, нават сотні людзей, уся Беларусь уздыхае, нарэшце дачакаліся, і гэта пэўны каўток свабоды ёсць. Мы таксама разумеем, што і іншыя, тыя, каго бяруць, тыя, хто сядзяць, яны разумеюць, рана ці позна это можа скончыцца, можа быць дамова. Таму тут ёсць плюс, канешне, для беларусаў. Але адначасова трэба разумець, што Лукашенко гатовы рабіць гэты канвеер бясконцым, пакуль ён ёсць.
Што калі мы кажам пра канвеер, то не варта забывацца, таксама учора стала вядома, напрыклад, што адбыўся ператрус у кватэры Уладзі Лабковіча, ён быў у нас учора ў студыі і апавядаў пра гэта, то бок людзі, которых вызвалілі з дапамогай амерыканцаў, яны трапляюць пад чарговы пераслед, чарговую хвалю, чарговыя крымінальныя справы і так далей. Вы кажаце, выйсце, калі людзі выходзяць, то гэта подых свабоды, але ці сапраўды гэта подых свабоды, калі мы ведаем, што іх на прафілактычныя гутаркі выклікаюць, ім не даюць адкрыць банкаўскіх рахункаў, іх абмяжоўваюць у правах. Ці сапраўды гэта подых свабоды? Так ці інакш, чалавек, які выходзіць з турмы, ён усё-такі вось гэтую палёгку атрымлівае. Гэта ўжо плюс. Умовы вызвалення проста дзікія, драконаўскія, это зразумела. Але все-таки маленькі крок наперад ёсць. І беларусам трэба вучыцца цаніць тое, што мы атрымалі, і старацца укладвацца, усяляк укладвацца, улягаць у тое, каб падтрымліваць палітвязняў, падтрымліваць вось гэтую тэму, падтрымліваць салідарнасць, якая існуе. Нам трэба разумець, што вызваленыя з турмаў палітвязні — это просто наш будучы спецназ. Людзі, якія прайшлі турмы, маюць такую псіхалагічную загартоўку, якую, ну, там просто даюць у спецыяльных там трэніровачных лагерах. Это тыя, хто гатовы змагацца за Беларусь, ну, в самых жорсткіх умовах. І таму, я думаю, у нас ёсць не толькі там людзі са зламанай псіхікай, альбо людзі, якіх просто падавілі, там зламалі. У нас ёсць падрыхтаваныя байцы, і трэба бачыць у гэтым таксама магчымасць. На вашу думку, вось калі паглядзець сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, мы бачым, што рэпрэсіі працягваюцца і гэта ўсё страшэнна. Калі казаць пра бяспеку Беларусі як краіны, пытанне незалежнасці, мы бачым, што нягледзячы на перамовы паміж Вашынгтонам і Менскам, ёсць расійскія манеўры на тэрыторыі Беларусі. Вось нядаўна было выпрабаванне пуску ядравых ракет, так, ядравых снарадаў з тэрыторыі Беларусі. Не выглядае, прынамсі, так павярхоўна, не выглядае для назіральніка, што Беларусь адрываецца неяк ад Масквы. На вашу думку, ці амерыканская адміністрацыя здольная тут нешта яшчэ зрабіць для нашай незалежнасці? Амерыканская адміністрацыя разумее каштоўнасць Беларусі, беларускага балкона ў ваенна-палітычным плане, ў геапалітыцы. Мы зараз у фокусе сусветнай бяспекі, это зразумела. І тут, я думаю, амерыканцы будуць дзейнічаць вынаходліва. Яны гэта умеюць. Ну, прыклад таму, напрыклад, фестываль надзеі, калі дамовы, перамовы прывялі да яшчэ аднаго такого цуду, здавалася б, такого ніколі не было, шматтысячны фэст. Прыязджае амерыканскі прапаведнік. З 90-х гадоў не прыпамінаем такіх пратэстанцкіх евангельскіх зборак вялікіх. Для беларускіх пратэстантаў это яшчэ адзін подых свабоды. Амерыканцы здолелі дамагчыся. Пры ўсіх умовах і пры ўсіх там словах Франкліна Грэма, якія былі сустрэтыя з абурэннем, гэта быў рэальна цуд для беларускіх хрысціян. Ну вось наконт Франкліна Грэма у нас ёсць таксама ягонае выказванне для тэлеканалу Newsmax, амерыканскі тэлеканал. Там Франклін Грэм заявіў, што менавіта царква, на ягоную думку, здольная наладзіць дыялог і пабудаваць масты паміж Вашынгтонам, Менскам і нават Масквою. Рэлігійны дзеяч распавёў пра гэта ў інтэрв'ю журналістцы амерыканскага каналу Newsmax Грэці Ван Састерен. Дарэчы, прыватна гэта жонка спецпасланніка ў Беларусі Джона Коула. Давайте паслухаем гэты фрагмент. Нам трэба і Беларусі, і Амерыцы будаваць масты. Я веру, што шлях, якім мы будуем масты, праз царкву. Тое, што адбылося тут, адаб'ецца і на Расіі, ды адкрые там новыя дзверы. Вельмі важна, каб мы імкнуліся будаваць масты ўзаемаразумення і добрых дачыненняў паміж нашымі краінамі. На вашу думку, ці сапраўды словы, которые прагучалі, яны маюць сілу? Франклін Грэм сказаў тыя словы, якія многіх беларусаў, у тым ліку і многіх беларускіх хрысціянаў, абурылі. Про тое, што Лукашенко класны хлопец, про тое, што людзі заўсёды незадаволены. Ён параўнаў Лукашенку з Трампам, хаця вядома, што Трамп — гэта законна абраны прэзідэнт Злучаных Штатаў, а Лукашенко — это самазванец і тыран. І, можа быць, можна было знайсці іншыя словы. Але само імкненне Грэма дзейнічаць у гэтым накірунку, яно мяняе геапалітычную сітуацыю і на карысць Беларусі. Грэм узяў на сябе вельмі неўдзячную ролю. Ён узяў на сябе бруд у гэтай сітуацыі, ён узяў на сябе, так сказаць, все выдаткі, але Беларусь засталася ў плюсе. Тыя беларусы, якія спявалі па-беларуску гімн «Зямля бацькоў», якія проста сустрэліся разам, атрымалі такую магчымасць за апошнія гады, гэта дае сілу. І тая малітва, якой маліліся там людзі,
Не малітва за Лукашенко і Пуціна там была галоўнай, а малітва, якая ішла з сэрцаў. Я перакананы, што тысячы людзей, якія сабраліся на Чыжоўка-арэне, яны маліліся реальна за свабоду. Реальна за тое, каб у Беларусі скончыўся гэты маразм. І я думаю, што гэтая малітва і была пачутая Богам, а не афіцыйныя, дзяжурныя, цырыманіяльныя словы, пра якія дамовіўся Франклін Грэм. Спадар Павел, вы кажаце, акурат паўтараючы фактычна словы Дмітра Гурневіча з Радыё Свабода, так, ён таксама адрэагаваў на сітуацыю, калі аб беларусаў шмат каго абурыла менавіта гэтая малітва. Ён кажа, што гэта не падзяка ўладзе за яе мудрасць, эфектыўнасць і дабрыню. Вернікі моляцца і за ўладу, каб яна не учыняла дзікунстваў. Але на ваш погляд, чаму менавіта гэтыя словы, гэтая малітва настолькі рэзанулі ў грамадстве? Резанули, тому што людзі чакаюць праўды і справядлівасці. А гэта сфера Божая. Это тое, што дае народу і тое, што дае чалавеку Бог. І калі прадстаўнік царквы на такім высокім узроўні кажа тое, да чаго ёсць пытанні, што не адпавядае, што абурае, людзі просто закранули святое. І от тут вот беларусы, вот этот крык з сэрца беларусаў, за мяжой ён вырваўся ў выглядзе абурэння, а в самой Беларусі ён выдыхнуў у малітве на фестывалі «Надзея». І гэта моцная сіла. Яна мяняе малітва і вось такія гіганцкія сустрэчы вернікаў, яны мяняюць гісторыю. Узгадаем 80-е ці 90-е гады, там таксама праходзілі мега малітвы. Ніхто не думаў, што Савецкі Саюз там разваліцца літаральна там за некалькі дзён. Гэта здарылася. Цуд Божий. Я веру ў тое, што ў Беларусі это таксама магчыма. А тут уплыў вы які бачыце? Што далей можа змяніцца менавіта дзякуючы вось у прыватнасці гэтаму фестывалю «Надзеі»? Я думаю, што многія людзі, якія прысутнічалі на фестывалі «Надзея», адчулі, што такое Беларусь. Многія пратэстанты, якія маліліся па-расейску ў сваіх вёсачках. Ну, пратэстанты, это шмат у чым Палессе. Там альшаны, напрыклад, тыя ж самыя. То есть яны жылі ў сваім маленькім мірку, у сваім пузыры, можна сказаць, інфармацыйным. І тут яны адчуваюць, што яны гэта народ, яны гэта краіна. Гэта разнявольвае чалавека вельмі моцна. А ў самім чалавеку энергіі столькі, што там можна і взарваць цэлы кантынент і зрабіць з яго квітнеючы сад. Як яе прымяніць? Вот гэта працуе. Перашлет датычыць прадстаўнікоў розных сфераў унутры краіны, у тым ліку вернікаў асабліва. Гэта гаворка ідзе не толькі пра пратэстантаў, пра праваслаўных, пра каталікоў, а пасля 20-го года гэта накрыла проста ўсё грамадства, вось гэтая хваля рэпрэсіяў. А на вашу думку, ці вось такія, не ведаю, вось сустрэча з Лукашэнкам, рукапацісканні, малітвы за яго, гэта тое, што можа спрыяць свабодзе веравызнання ўнутры краіны? Можа быць нейкая кароткатэрміновая дамова адносна пратэстанцкіх цэркваў. Раней лічылася это амерыканская царква, і яе проста піналі, білі, калі Амерыка, напрыклад, штосьці казала пра Лукашэнку кепская. Вот пачала казаць добрае, Трамп пачаў Лукашэнку дзякаваць, ну што ж, вот прачыняюцца дзверы. Гэту сітуацыю трэба выкарыстоўваць. Яшчэ раз паўтаруся, бруд бярэ на сябе заезджы прапаведнік. Франклін Грэм взяў на сябе. Свядома ці несвядома атрымалася так, што ён взяў і з'ехаў, а пратэстанты засталіся. І эфект ад фестывалю «Надзею» застаўся. Франклін Грэм таксама ў інтэрв'ю казаў пра тое, што ён хацеў бы, ці што такая сітуацыя магчымая, што з Лукашэнкам сустрэнецца асабіста прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Зрэшты, і Дональд Трамп некалі пісаў пра гэта. А ці гэта карысная была б сітуацыя для беларускага народу? Цяжка сказаць, гэта была б легітымізацыя Лукашэнкі адназначна, і гэта было б, магчыма, такой пэўнай псіхалагічнай паразай, расчараваннем для мільёнаў людзей, якія чакаюць змены і чакаюць яе ад захаду, чакаюць дапамогі ад захаду. Адначасова гэта такі рэзкі геапалітычны рух, на які майстар Трамп. Вось што, а проста разгойдваць сітуацыю ў свеце ён умее. І гэта сітуацыя можа разгадаць і той самы саюз Беларусі з Расіяй, могуць быць нечаканыя рухі. Але Лукашенко больш за 30 гадоў інтэгруецца з Расіяй, падаецца, як яго адарваць? Ён сіямскі блізнюк ужо. Можа быць, але насамрэч і амерыканцы ведаюць кошт пытання ў Беларусі і, магчыма, спрабуюць вывесці з раўнавагі гэтую сістэму. А Лукашенко навастрыі. Лукашенко в тым стане, калі любы рэзкі рух можа проста зруйнаваць як картачны домік тую сістэму, якую ён доўгі час выбудоўваў. Я думаю, што амерыканцы гэта разумеюць. Таму тут 50 на 50. Ёсць, канешне, адмоўныя рэзкія бакі, але магчымы і нечаканы эфект. Але калі мы кажам пра легітымізацыю пры такой сустрэчы Трампа і Лукашэнкі, ці гэта, на вашу думку, справакуе нейкія большыя змены ў Беларусі?
Яно можа быць зрушэннем да пэўных зменаў, але не трэба забывацца, што ёсць цвёрдая пазіцыя Еўропы. Для Еўропы Лукашенко не будзе легітымны, пакуль пры ўладзе сённяшнія ўрады. І для беларускага народа самае галоўнае, Лукашенко не будзе легітымны, нават калі Еўропа яго прызнае. Мы цудоўна разумеем, якім чынам трымаўся Лукашенко пры ўладзе. Все беларусы, большасць беларусаў ведаюць праўду пра выбар. Хтосьці, не гледзячы на гэта, спрабуе там Лукашенку там апраўдваць альбо падтрымліваць, але ўрэшце рэшт абсалютная большасць разумее, што пры першай жа магчымасці ягоны рэжым рассыпецца, рухне, он будзе змецен. Мы таксама сёння яшчэ ўзгадывалі акурат расійска-беларускія вучэнні па прымяненні ядравай зброі. Вітаўт ужо казаў пра гэтую тэму. І вось тут мы бачым уцягванне Расіі, Беларусі ў канфрантацыю з Захадам. З іншага боку мы чуем паведамленні ад Украіны, што магчыма чарговы наступ Расіі з тэрыторыі Беларусі. У гэты ж момант Лукашенко кажа: я гатовы сустрэцца з Зеленскім. Як вы бачыце супастаўленне ўсіх гэтых падзеяў? Прычына гэтаму тое, што Украіна дамаглася пералому ў вайне. Кажу адразу, за апошнія тыдні тое, што мы бачым, гэтага не адбывалася. Украіна пачала вырабляць значна больш, чым Расія, дронаў, значна больш паспяхова іх запускаць. Мы бачым карцінкі, як палаюць расійскія НПЗ. Мы бачым, што украінскія дроны прарвалі ПВО, супрацьпаветраную абарону Падмаскоўя, і бах, вот ужо Москва под ударом. Мы бачым, урэшце рэшт, там капітальны тролінг прэзідэнта Зеленскага і дазвол на парад у Москве. То есть і псіхалагічна, і ў военным плане. Вызваленне тэрыторыі ўпершыню перавысіла вызваленыя Украінай тэрыторыі ўпершыню там за месяц перавысілі тое, што захапіла Расія. Гэта і ёсць пералом. Вось так ён і выглядае. І Украіна пачынае пачувацца больш упэўнена. Лукашенко это адчувае. Ён адразу зразумеў, што тут пахне смажаным. Мяч на сваім баку бачыць. Так, Пуцін разумее, што пахне смажаным, ён пачынае размахваць ядзернай зброі, таму што іншага адказу няма. Конвенцыйная зброя і ціск, які быў, ён уже не дае плёну, Расія ўжо пачынае адкатвацца. І вось у гэты самы момант магчымыя розныя рухі і магчымыя такія нечаканыя рэчы. В акно магчымасцяў для беларусаў мы павінны быць гатовымі. Але калі Лукашенко і ягоны рэжым так моцна залежны ад Масквы, і Масква, прынамсі, такую выснову можна зрабіць інфармацыйна, так выглядае, што яна слабее цяпер ва ўмовах гэтай вайны з Украінай, то ці не слабее з гэтым таксама і рэжым Лукашенка, ці не знаходіцца ён у больш уразлівай пазіцыі, і можа ў гэтай сітуацыі наадварот і ЗША, і Еўрапейскаму звязу варта мацней ціснуць на Менск і дамагацца значна большых саступак? Абсалютна ясна, што Лукашенко слабее разам з Расіяй. Як толькі у Расіі будуць капітальныя праблемы, Беларусь мае рэальны шанец вырвацца. І таму абсалютна згодны, Еўропа павінна стаяць цвёрда, узмацняць ціск. Ну, я думаю, што дасягнуць першых трох умоваў, вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсіяў і першыя крокі па дэмакратызацыі можна і рэальна ў такой сітуацыі. Бліжэйшыя некалькі месяцаў, ну, Еўропа, я думаю, павінна вельмі актыўна папрацаваць на... Але разам з тым, раней, калі Захад працягваў руку Лукашенко, то ён у выніку адмятаў гэтай прапановы. Ён заўсёды хапаўся за сваю асабістую ўладу. Ён ведаў, што дэмакратызацыя пагражае ягонаму рэжыму. І якія б не былі, скажам так, спакусы, грашовыя ці нейкія іншыя з Захаду, ён іх не прымаў. Чаму павінна быць інакш цяпер? Ён прадаваў іх Маскве. Больш за тое, то бок ён, паколькі Масква пачувалася больш ці менш упэўнена, Лукашенко все, што ён згандляваў на Захадзе, урэшце рэшт рана ці позна прадаваў Маскве. Ён ментальна маскоўскі чалавек. Але ў той момант, калі пачынае хістацца трон пад Пуціным, калі імперія вось ужо на парозе паразы, вот тут у Лукашэнкі пачынаюцца развагі. Можа быць, выкруціцца і тут. І вось он шукае руку Трампа, ён гаворыць: я сябра, я магу кантраляваць сітуацыю. Он бачыць, што Венесуэле пакінулі пры ўладзе тых людзей, якія былі з Мадурам. Можа быць... Але не самога Мадуру. Не самога Мадуру, но тут Лукашенко можа сказаць: нема пераемніка, вот давайте я, са мной размаўляйце. Ён адчайна гэта робіць, ён у гэтым сэнсе акрабат, канешне, робіць там трукі і фокусы, які мы назіраем апошнія десяткі гадоў літаральна, але вот тут можа надысці момант, калі загнаны ў кут, калі проста вось прыпёрлі да сценкі. Можа быць. Украіна зараз паведамляе, што знаходзіцца ў чаканні візіту Ціхановскай і гатовая яе прыняць, бо гэта супраца з дэмакратычнымі сіламі беларускімі. Калі адбудзецца ў бліжэйшы час гэты візіт, якая можа быць рэакцыя Лукашэнкі?
Рэакцыя Лукашэнкі, канешне, будзе рэзкая, это будзе смяротная крыўда, але я не думаю, што яна будзе мець вайсковае вымярэнне, вайсковы чыннік. Я думаю, это будзе псіхалагічная, можа быць там спроба неяк там абразіць персанальна Зеленскага, ну, у стылі Лукашэнкі. Але ўрэшце рэшт крыць няма чым. Крыць няма чым. Хіба што удзельнічаць у вайсковай аперацыі Расіі супраць Украіны, але это можа лёгка стаць канцом самога Лукашэнкі, калі ну цягне Беларусь у паўнафарматную вайну супраць Украіны. Таму я думаю, што тут мы просто будзем бачыць сціснутыя зубы, скрогат гэтых зубоў Лукашэнкі, але ўрэшце рэшт вымушаны будзе прымірыцца з тым, што рэальнасць іншая. Зеленскі цяпер мацней, Украіна цяпер мацней. І дэмакратычныя сілы маюць сваю ролю. Наконт дэмакратычных сілаў і ўвогуле актыўнасці беларусаў мы бачым, што актыўная і адкрытая яна можа праяўляцца цяпер толькі ў дыяспары. Такая рэчаіснасць у нашай краіне, бо там галаву падняць публічна практычна немагчыма, калі кажам пра палітычнае вымярэнне. Нядаўна прайшлі вось выбары ў Коардынацыйную раду. Ну, у іх узяло ўдзел трошкі больш за 2100 чалавек. На вашу думку, ці ёсць увогуле тады сэнс у такім органе? Сэнс у гэтым органе ёсць, хаця б таму, што Лукашенко маніякальна імкнецца яго разбурыць. Вот эти дос-атакі, правакацыі, это все, канешне, дзеля таго, што Лукашенко не выносіць самой ідэі. Калі беларусы галасуюць, калі беларусы думаюць нават пра нейкі протапарламент, это для яго востры нож. Але адначасова, канешне, пытанне, чаму беларусы расчароўваюцца, патрэбная кардынальная рэформа вось гэтага органу. Але для мяне, напрыклад, это быў класны такі сацыялагічны зрэз, это было пэўнае сацыялагічнае пытанне, таму што мы ўбачылі, Латушка класна працуе з Беларусю, яго людзі падтрымліваюць. Вот ёсць відэа, якія ідуць на беларускую аўдыторыю, на тых людзей, якія могуць прагаласаваць і могуць там забяспечыць нейкія галасы. І тут як бы не толькі вынік, але і пытанні. Воля, рух воля. Трэцяе месца – это хлопцы, якія кажуць пра тое, што беларусам патрэбнае беларускае вызвольнае войска. Это новае выданне той ідэі, якая в свой час спрабавала выявіцца праз полк Каліноўскага, праз Харугвы, паспалітае рушанне. І яна зараз вельмі актуальная, таму што Беларусь на гэтым геапалітычным зломе. Таму што мы якраз у фокусе. Тое, пра што кажуць гэтыя хлопцы, пра што кажа рух воля, это вельмі запатрабаваная ідэя. Разам з тым, гэта ідэя, якой баяцца заходнія дзяржавы і не хочуць гэтага дапусціць. Яны баяцца, але нам трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, пэўныя магчымасці тут ёсць для того, каб даць зразумець. Тут беларусы іх саюзнікі. І тут мы за нашу і вашу свабоду разам. Я думаю, это таксама задача і палітыкаў. Наша задача пераконваць еўрапейцаў не баяцца таго, каб беларусы мелі в тым ліку і свой складнік бяспекі, свой складнік абароны. Ну, вось пра гэта таксама пісаў Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале, прадказваючы такія, нават можна сказаць, апакаліптычныя, песімістычныя сцэнары, імаверныя для будучыні ўвогуле нашага рэгіёну. Спадар Павел, як вы бачыце сваю ролю як палітыка вось цяпер? Бо вы не бралі ўдзел, напрыклад, вось у гэтых выбарах як кандыдат у Коардынацыйную раду. Якая ваша роля цяпер? Думаю, што моя роля і роля беларускай хрысціянскай дэмакраты, якую мы спрабуем зараз аднавіць, адрадзіць, гэта роля яднання, это роля склейвання дэмакратычных сілаў, таму што пытанне стаіць рубам. Альбо мы будзем разам, альбо нас не будзе. Калі мы не будзем разам, голас Беларусі не будзе чуваць. У вырашальны момант мы можам проста страціць все шансы. Вы кажаце, будзем разам. Агулам, як вы бачыце палітычную дзейнасць, апазіцыйную дзейнасць сілаў, якія знаходзяцца ў замежжы? Што далей? Што далей? Я бачу шляхі да дамовы, калі кожны з моцных удзельнікаў дэмакратычных сілаў выконвае сваю ролю, як у камандзе што дзе калі. То бок мы можам проста казаць пра розны функцыянал, там, Пазняка, Ціханаўскай, Латушкі. Але кожны з удзельнікаў, пералічыце па асобах, хто, на вашу думку, што можа на сёння? Зенон Пазняк, ён выпрацоўвае стратэгію, ён вельмі катэгарычны, ён можа цудоўна рабіць хвосткія заявы, што тычыць нашых ворагаў, гэта расійская імперія, это рэжым Лукашэнкі. Святлана Ціханаўская можа цудоўна весці дыпламатычную працу, это проста найтанчэйшая праца і проста віртуозная робіць каманда Ціханаўскай. Павел Латушка можа рыхтаваць будучыя рэформы, і я думаю, што ў яго класна атрымаецца даць бачанне беларусам, што нас чакае пасля в якасці там будучага прэм'ер-міністра. Таму я думаю, вось гэтая каманда, калі яна сапраўды зразумее, што інакш нельга, мы павінны быць толькі разам, яна здольная будзе стварыць цуды. Ну а мы будзем старацца дапамагаць. Спадар Павел, я ведаю, што вось вы прыехалі з Вільні ў Варшаву, і у вас у польскай сталіцы насычаны графік, вас практычна, ну,
хочуць бачыць у розных месцах з інтэрв'ю на інтэрв'ю. У суботу, у нядзелю таксама будуць сустрэчы з беларусамі. Раскажыце, дзе вас можна будзе пабачыць? Заўтра мяне можна будзе пабачыць на мітынгу «Ронда Вольная Беларусі» разам з Зенонам Пазняком. 16 гадзінаў будзе прэзентацыя. О 14 гадзіне. О 14 гадзіне, так. Затым о 16 гадзіне на Крынічнай 6 у Беларускім доме можна будзе ўбачыць на прэзентацыі маёй першай пасля турмы кнігі «Беларусь – гэта святое». Ну і ўрэшце затым таксама некалькі сустрэчаў. На канцэрце «Наві Бэнд» о 20 гадзіне планую быць. Ну і ў нядзелю у ксяндза Барка ў ягонай парафіі на Трох Крыжах. А 11:30, конечно, на імшы і ў 13 гадзін на беларускай лекцыі. Акурат вы згадалі прэзентацыю кнігі, і кніга ляжыць у Вітаўта. Пакажы, калі ласка, нашым гледачам. Беларусь – гэта святое. Што самае тут галоўнае ў гэтай кніжцы? Гэтая кніжка з турмы, гэта малюнкі храмаў, якія дасылаў свайму сыну Францішку. Гэта вершы, якія пісаў, вымушаны быў трымаць у памяці, таму што іх не прапускалі ў лістах да родных. І гэта выслоўі. Усё гэта сабранае разам. Першая кніга. Агулам 7 кнігаў у турме рыхтаваў, абдумваў. Зараз спрабую выпускаць адна за адной. Спадар Павел, у гэтым насычаным графіку я толькі хацеў бы падзякаваць, што вы знайшлі час, каб завітаць у студыю «Белсат». Я нават падзялюся такой невялікай таямніцай з нашымі гледачамі. Спадар Павел меў ужо раней запланаванае інтэрв'ю з замежным медыа, але адмыслова для беларусаў, для «Белсату» перанёс гэты эфір на карысць нас. Гэта добры прыклад для іншых палітыкаў, у тым ліку беларускіх тут у апазіцыі, бо не ўсе так робяць, а вы так зрабілі. Дзякуй вялікі, што завіталі. Мы цешымся, што вы побач з намі і можаце таксама даваць вось такое сведчанне асабіста. Павел Северынец, палітык, пісьменнік, былы палітвязень, быў госцем студыі «Белсат». Спадарства, ну а цяпер, як заўсёды, рубрыка пра жыццё рэгіёнаў. Сталая рубрыка, якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыа. На пачатку перанясемся ў Віцебск, зрэшты, родны для Паўла Северынца, дзе новы асфальт не перажыў зіму. У соцсетках набірае папулярнасць відэаролік мясцовага кіроўцы, які паказаў разбураны стан аб'язной дарогі ў мікрараёне Віцелева. Трасу адкрылі ўсяго каля года таму, аднак яна ўжо патрабуе сур'ёзнага рамонту. На апублікаваных кадрах відаць шматлікія дэфекты палатна, глыбокія каляіны, ямы і праваленыя каналізацыйныя люкі. У каментарах жыхары Віцебску пацвярджаюць праблему і скардзяцца на пашкоджаныя подвескі машынаў. Некаторыя карыстальнікі лічаць прычынаю правалу нізкую якасць першапачатковых працаў. Іншыя хібы ў інжынерных камунікацыях пад дарогаю. Мясцовыя кіроўцы таксама звяртаюць увагу на павольнасць дарожных службаў, бо ўскрытыя для латання ўчасткі стаяць без рамонту тыднямі. Афіцыйных каментароў ад камунальных структураў гораду на гэты момант не паступала. І праблемы з дарожнай інфраструктурай не заканчиваюцца толькі на самым асфальтавым пакрыцці. У Смаргонскім раёне моцны лівень затапіў вёску Васілевічы і практычна знішчыў прыватную сямейную гаспадарку. Паводле словаў пацярпелых, вада з калгаснага поля штогод залівае іхны ўчастак, дзе вырошчваюцца расліны на продаж. Праз малую прапускную здольнасць трубы пад дарогаю. Мінулай восенню на гэтай дарозе паклалі новы асфальт, але водаадводную трубу пакінулі старую. У выніку стыхіі 18 траўня паток вады змыў слой урадлівай глебы, пашкодзіў агароджу і затапіў кантэйнерную пляцоўку. Гаспадары заяўляюць пра сур'ёзныя страты, бо вада знішчыла тавар, які рыхтавалі да рэалізацыі. У сваю чаргу галоўны інжынер ДРБУ нумар 134 Андрей Блізнюк заявіў, што дарожная служба ведае пра праблему, але адказнасці за трубы не нясе, бо яны не стаяць на балансе арганізацыі. Тым не менш, для развязання праблемы ўжо прыцягнулі праекціруйшчыкаў. Дзяржаўная праграма «Дом за одну базовую» на практыцы пераўтвараецца ў бюрократычнае выпрабаванне з вялікімі выдаткамі. Гісторыя сям'і, якая набыла пустэльны дом у Рагачоўскім раёне, паказала, што абяцаная рэкламаю цана – гэта толькі вяршыня айсбергу. У вёсцы Старая Алешня сужэнцы заплацілі
законныя 45 рублёў за сам будынак. Аднак у выніку кошт жытла вырас удвая яшчэ на стадыі афармлення дакументаў. Мясцовы сельсавет адразу выставіў дадатковы рахунак амаль 80 рублёў за публікацыю аб'явы аб продажы ў раённай газеце. Досвед іншых пакупнікоў у сеціве пацвярджае, гэта толькі пачатак. Сярод абавязковых схаваных выдаткаў землеўпрадкавання і тэхпашпарт за каля 700 рублёў, новае падключэнне святла прыкладна за $1200 і свідравіна для вады за 4000 рублёў. Напрыклад, у гарадоцкім раёне купля падобнага дому праз аўкцыён і спадарожнае мыта сталі новай гаспадыне аж у 2500 рублёў замест чаканай адной базавай. Гаспадарства, вось было на пачатку рубрыкі «Рэгіёны» пра дарогі. Мы цяпер перанясемся на дарогу горную, далёка ад Беларусі. Там заторы на сцежцы на самы высокі пункт на планеце, на вяршыню Эвересту. З непальскага боку за адзін дзень падняліся 274 чалавекі. Гэта абсалютны гістарычны рэкорд. Унікальныя кадры з так званай зоны смерці на вышыні больш за 8000 метраў. Прапануем без каментара. Як то кажуць, корак у вельмі нечаканым месцы. Гаспадарства, сёння для вас у студыі працавалі Анастасія Русецкая і Вітаўт Сіўчык. Дзякуем гаспадарству за ўвагі і зычым шырокай дарогі.